Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я, Ірына Габруковіч. У эфіры навіны «Час мясцовы». Сёння ў выпуску. Новыя інструменты для павышэння дабрабыту рэгіёнаў і грамадзян. З 1 сакавіка уступае ў сілу указ аб узмацненні ролі старшыняў выканаўчых камітэтаў базавага ўзроўню ў развіцці рэгіёнаў. Абласны этап конкурсу прафесійнага майстэрства навучэнцаў устаноў сярэдняй спецыяльнай адукацыі адбыўся ў Маладзечне. Удзельнікі паказвалі свае навыкі па кампетэнцыі будаўнічай тэхналогіі. Беларусы змогуць аформіць нерухомасць без уліку яе месцазнаходжання ў любым агенцтве па дзяржрэгістрацыі. Новае ўвядзенне ўступіць у сілу з 11 чэрвеня. Кіраўнік дзяржавы падпісаў указ аб узмацненні ролі старшыняў выканаўчых камітэтаў базавага ўзроўню ў развіцці рэгіёнаў. Дакумент вызначае новыя інструменты для павышэння дабрабыту рэгіёнаў і грамадзян праз узмацненне статусу мясцовых выканкамаў і іх старшыняў. Так будуць пашыраны фінансавыя магчымасці выканкамаў. А ў мэтах выканання мерапрыемстваў у рамках года добраўпарадкавання ім прадстаўлена права актыўна далучаць грамадзян і арганізацыі ў агульную справу па навядзенні парадку. Указ істотна пашырае кадравыя паўнамоцтвы мясцовых выканкамаў і іх старшыняў. Таксама па ўзгадненні з гарвыканкамамі павінны будуць прымацца рашэнні, якія прадугледжваюць спыненне дзейнасці важных для раёна аб'ектаў або прыпыненне дзейнасці арганізацый. Гэтыя і іншыя палажэнні указа уступяць у сілу з 1 сакавіка. 9 бюджэтаў пражытачнага мінімуму ці крыху больш за 4 тысячы рублёў. На такую суму могуць разлічваць тыя, хто пераедзе на працу ў сельскую мясцовасць. Як паведамілі ў прэс-службе Міністэрства працы і сацыяльнай абароны, атрымаць фінансавую падтрымку могуць тыя, хто афіцыйна зарэгістраваны ў службе занятасці як беспрацоўны, заключыў дамову з наймальнікам, а таксама органам па працы, занятасці і сацабароне ў сувязі з пераездам на працу ў іншую мясцовасць. Выдзеленай сумай, а гэта цяпер каля 4 тысяч рублёў, можна распарадзіцца па сваім меркаванні. Фінансавую дапамогу можна атрымаць толькі аднойчы. Тыя, хто скарыстаўся падтрымкай, абавязаны адпрацаваць на новым працоўным месцы мінімум год. Вострыя рэспіраторныя інфекцыі, COVID-19 і грып па-ранейшаму застаюцца адной з самых актуальных медыцынскіх і сацыяльна-эканамічных праблем. Звычайна, у зімова-веснавы перыяд узрастае колькасць выклікаў урача на дом, павялічваюцца чэргі ў паліклініках да тэрапеўтаў і педыятраў. Вострыя рэспіраторныя інфекцыі перадаюцца паветрана-кропельным шляхам і выклікаюцца рознымі узбуджальнікамі, вірусамі і бактэрыямі. Грып небяспечны, у першую чаргу, цяжкімі ускладненнямі, таму самалячэнне недапушчальна. На данный момент в Молодеченском районе заболеваемость острыми респираторными инфекциями находится на неэпидемическом уровне. Основной мерой профилактики острых респираторных инфекций, гриппа, инфекции COVID является вакцинация. В эпидсезон 2024 года в районе привито более 25% населения. Также важно соблюдать общие мероприятия для укрепления организма и предотвращения заболеваемости острыми респираторными инфекциями, гриппом и инфекцией COVID. Какие же это мероприятия? Чаще мойте руки с мылом. Проветривайте помещение. Если вы видите человека с симптомами ОРИ, старайтесь к нему не приближаться. Также старайтесь избегать мест массового скопления людей или сократите время пребывания там. Также ведите здоровый образ жизни, что он включает: полноценный сон, рациональное питание, прогулки на свежем воздухе. Абласны этап 6-го рэспубліканскага конкурсу прафесійнага майстэрства навучэнцаў устаноў сярэдняй спецыяльнай адукацыі адбыўся на базе Маладзечанскага дзяржаўнага каледжа. Удзельнікі паказвалі свае навыкі па кампетэнцыі будаўнічай тэхналогіі. Тэму працягне наш карэспандэнт. 8 пляцовак былі падрыхтаваны для ўдзельнікаў конкурсу ў Маладзечанскім каледжы. У якасці экспертаў спецыялісты вядучых будаўнічых прадпрыемстваў і арганізацый сталічнага рэгіёна, майстры вытворчага навучання. 40 юнакоў і дзяўчат з 7 каледжаў Мінскай вобласці паказвалі на практыцы свае навыкі журы па той ці іншай кампетэнцыі. А гаспадары пастараліся стварыць максімальна камфортныя ўмовы для ўсіх удзельнікаў спаборніцтваў.
Практически все колледжи, которые сегодня участвуют в данном конкурсе, посещают наш Центр компетенций строительных технологий. Как вы видите, у нас здесь прошли ремонтные работы, полностью оборудованы мастерские, продолжается работа по закупке новейшего совершенно оборудования, на котором дети, не отставая от промышленных производств, будут учиться и работать. Сёння ў многіх каледжах фарміруюцца групы для моладзі з асаблівасцямі псіхафізічнага развіцця. У маладзечанскім дзяржаўным юнакі і дзяўчаты асвойваюць спецыяльнасць тынкоўшчыка-маляра, а лепшыя з навучэнцаў з задавальненнем удзельнічаюць у конкурсах прафмайстэрства. Детки эти способные, талантливые есть. У каждого по-разному получается. Вот. Сегодня они выполняют у нас оклейку обоев и нанесение по трафарету, окраски или иногда и декоративной штукатурки. У кого получается от руки, кто делает по трафарету. Вот на следующий год, может быть, мы будем опять же набирать такую же группу маляр-штукатур. На заданні ў асноўным адводзіцца не менш за 6 гадзін часу, і патэнцыяльныя заказчыкі кадраў могуць убачыць здольнасці навучэнцаў, будучых сваіх работнікаў, а яшчэ выказаць прапановы па адукацыйным працэсе ў сферы будаўнічых тэхналогій. Данное задание для сантехников включает систему отопления и водоснабжения. В системе отопления нужно навесить радиатор и подвести к нему трубы из материала полипропилен. Для водоснабжения нужно сделать разводку трубы многослойной трубой, простыми словами металлопласт, на пресс-фитингах. Вот и все это задание. Техзадание вообще давалось за 2 месяца. То есть у них было время потренироваться, изучить все вопросы. Поэтому задание оно само не сложное. Мэта конкурсу выявіць лепшых навучэнцаў і даць магчымасць раскрыцца талентам маладых. Пераможцы адправяцца на рэспубліканскія спаборніцтвы прафмайстэрства, а ўсе ўдзельнікі таксама не ў пройгрышы. Яны набылі вопыт як для сябе, так і для ўдзелу ў будучых конкурсных марафонах. Алла Маркелова, Дмітрий Пятёнок, МКТБ. Міністэрства адукацыі устанавіла даты апошняга званка і выпускных вечароў. Так, апошнія званкі для выпускнікоў базавай і сярэдняй школы празвіняць 24 мая, а выпускныя вечары рэкамендуецца арганізаваць 13 чэрвеня. Навучальныя заняткі ў большасці школьнікаў завершацца 31 мая. У вучняў 9 і 11 класаў 23 мая. Закончыцца навучальны год 31 жніўня. Адзначана, што выпускныя вечары з уручэннем атэстатаў аб агульнай сярэдняй адукацыі павінны праводзіцца на базе школ. У асобных выпадках выпускны вечар можа адбыцца ва ўстановах дадатковай адукацыі дзяцей і моладзі, установах культуры. Час пачатку выпускнога вечара, яго працягласць, а таксама месца правядзення вызначаюцца рашэннем кіраўніка установы з удзелам бацькоўскага камітэта. Ужо з лета беларусы змогуць аформіць нерухомасць без уліку яе месцазнаходжання ў любым агенцтве па дзяржрэгістрацыі. Новаўвядзенне уступіць у сілу з 11 чэрвеня. З гэтага часу звярнуцца за паслугай па афармленні нерухомасці можна будзе ў любое агенцтва па дзяржаўнай рэгістрацыі незалежна ад месцазнаходжання маёмасці, што спросціць выкананне адміністрацыйных працэдур і скароціць часовыя і фінансавыя выдаткі грамадзян і бізнесу. Таксама з чэрвеня устанаўліваецца аўтаматычнае ўнясенне ў адзіны дзяржаўны рэгістр нерухомай маёмасці паправак, звязаных са змяненнем персанальных даных грамадзян або найменняў юрыдычных асоб праваўладальнікаў нерухомасці. Сёння такія папраўкі ўносяцца ўручную рэгістратарам па заяве зацікаўленай асобы за плату. Таксама уступяць у сілу і іншыя новаўвядзенні. Зімовая рыбалка па ўсіх правілах. Маладзечанская міжраённая інспекцыя аховы жывёльнага і расліннага свету нагадвае, што за лоўлю драпежных рыб у цёмны час сутак прадугледжваецца штраф да 30 базавых велічынь. Акрамя таго, на прыладах рыбалоўства дазваляецца мець не больш чым 5 кручкоў на аднаго чалавека. Выключэнне складаюць члены беларускага таварыства паляўнічых і рыбаловаў. Ім дазволена выкарыстоўваць да 10 ставак на аматара з агульнай колькасцю не больш за 10 кручкоў. У адваротным выпадку таксама прыйдзецца заплаціць рублём. Масленічныя гульні і забавы пачынаюцца з панядзелка ў гарадах і вёсках. Увесь тыдзень напоўнены кірмашамі, карагодамі і, вядома ж, карункавымі блінамі, сімвалам свята. На масленіцу звычайна дзеці і дарослыя праводзяць на поўнач зіму і сустракаюць песнямі вясну.
Кожны дзень мае свой тэматычны сэнс, але забавы доўжацца не так і доўга. У праваслаўным календары гэты тыдзень веруючыя ўжо не ўжываюць мяса, але дазваляюць сабе малочныя і рыбныя стравы. Нядзеля 2 сакавіка даравальная. Людзі папросяць адзін у аднаго прабачэння за прычыненыя крыўды і ўчынкі. А з панядзелка 3 сакавіка распачнецца Вялікі пост. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласнікі, Інстаграм, у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.